Чалавек. Чалавек ідзе па вясновым горадзе. Чалавек — апошні глыток. Чалавек, прадай бібліятэку, вазьмі ў адзін бок квіток. Чалавек, калі пішаш супраць паветра, то пішы асабліва старанна. Чалавек, нікога не калышуць твае душэўныя раны. Чалавек — падрадкоўнік. Чалавек — статыстычная хіба ў матэрыялах палкоўніка. Чалавек — глыба за плячамі прывабных глыб. Чалавек, гражданин начальник, паслухай нашую песню, песню пасхальных рыб, і ясі цела нашае, што нарэзанае на святочнай тарэлцы. Чалавек — верыць, калі немагчыма верыць. Чалавек — ведаць праўду і схаваць яе ў чэраве. Чалавек — было б прасцей з куляй у чэрапе. Чалавек — так добра пішацца ў стол. Чалавек — курок, чалавек — дула, чалавек — ствол, які ўпарта прабіваецца і нясе плады ў кроне. Чалавек — супрацьпаветраная абарона. Чалавек — мела ты ўсяго на роўні, ды і пусты рахунак у банку. Чалавек — наступная кніга праз 60, праз 6 десяткаў. Чалавек — муж падпіша твае пераклады, чалавек — функцыя, чалавек — прылада, чалавек — памяць, чалавек — выдавецтва, чалавек — жыццё як стыхійнае бедства. Чалавек — артыкул знойдзецца, усе пад следствам. Чалавек — жанчына, чалавек — траўма, чалавек — Яўгенія Фляумбаум.